Уявіце сабе, 1983 год. Мілан. Малады амерыканскі менеджер ходзіць па вузкіх вуліцах Італіі. Ён заходзіць у маленькія кавярні, не ў адну, не ў дзве, у дзесяткі. І вось тут пачынаецца самае цікавае. Людзі там прыходзяць не проста выпіць каву, яны размаўляюць, спрачаюцца, фліртуюць, чытаюць газеты, сустракаюцца з сябрамі. Кавярня – гэта не бізнес, гэта частка жыцця. Гэта трэцяе месца паміж домам і працай. І той чалавек разумее нешта вельмі важнае. Амерыка п'е каву, але яна не мае культуры кавы. Гэтага чалавека звалі Говард Шульц. І праз некалькі гадоў ён створыць адну з самых уплывовых спажывецкіх імперый у гісторыі. Але самае дзіўнае, Starbucks тады нават не быў Starbucks, які мы ведаем сёння. На той момант кампанія прадавала зерне. Проста зерне, без лата, без фрапучына, без імён на шклянках, без канапаў і Wi-Fi. Ніхто яшчэ не стаяў у чарзе за pumpkin spice latte. І вось тут, як кажуць беларусы, быў закапаны сабака. Ідэя Starbucks нарадзілася не ў Сетле, яна нарадзілася ў Італіі. Першы кафе Starbucks з'явілася ў 1971 годзе ў Сетле. Тры заснавальнікі адкрылі маленькую краму для продажу кававых зерняў. Назву яны ўзялі з рамана «Мобі Дік». Starbuck быў памочнікам капітана карабля. Менавіта таму у брэнда з'явілася марская тэматыка. Нават знакамітая русалка на лагатыпе – гэта спасылка на марскія легенды. Дарэчы, першапачатковы лагатып выглядаў даволі жудасна. На ім была двуххвастая сірэна з адкрытым целам. Для сучаснага маркетынгу гэта было б сапраўднае вар'яцтва. Але ў 1970-х гэта працавала. Потым лагатып шмат разоў спрашчаўся і паступова стаў адным з самых пазнавальных сімвалаў на планеце. Сёння людзі пазнаюць Starbucks нават без надпісу. Гэта ўзровень Coca-Cola і Apple. У 1982 годзе ў кампанію прыходзіць Говард Шульц. Ён бачыць нешта, чаго не бачаць іншыя. Пакуль заснавальнікі прадаюць зерне, ён думае пра вопыт, пра эмоцыі, пра атмасферу. Пасля паездкі ў Мілан у яго з'яўляецца апантанасць. Ён хоча стварыць амерыканскую версію італьянскай кавярні. Але кіраўніцтва кажа яму «не». Амерыканцы не будуць сядзець у кавярнях. Амерыканцы проста купляюць каву і ідуць далей. Шульц сыходзіць, стварае ўласную сетку «Il Giornale». А потым адбываецца момант, які змяніў гісторыю. У 1987 годзе ён выкупляе Starbucks. Уся кампанія каштавала каля $4 мільёнаў. Сёння гэта выглядае як жарт, таму што цяпер адзін толькі квартальны даход Starbucks вымяраецца мільярдамі. Ты на канале Брэндава хата. Пакуль не забыў, пастаў падабайку. 1990 гады – гэта сапраўдны выбух для брэнда. Starbucks адкрывае новыя кавярні з хуткасцю, якая нагадвае залатую ліхаманку. Кожны новы раён, кожны новы горад, кожны новы гандлёвы цэнтр. Зялёная русалка з'яўляецца ўсюды. І людзі не проста купляюць каву, яны купляюць статус. Калі сёння моладзь выкладвае ў Instagram новы гаджет, то ў 1990-х людзі хадзілі са шклянкай Starbucks. Гэта было модна, гэта было пра гарадское жыццё, і гэта быў сімвал таго, што ты сучасны чалавек. Starbucks стаў дэкарацыяй жыцця. Памятаеце серыял «Сябры»? Так, героі хадзілі не ў Starbucks, а ў выдуманую кавярню Central Park. Але менавіта гэта і было адлюстраваннем часу. У 1990-е Амерыка літаральна закахалася ў культуру кавярняў. Сядзець з сябрамі гадзінамі за кубкам кавы раптам стала модна. Можна сказаць, што Starbucks не стварыў гэты тренд адзін. Але менавіта Starbucks ператварыў яго ў машыну пад руку грошай. І тут у гульню уступіў Галівуд. Папарацы пастаянна фатаграфавалі знакамітасцяў са шлянкамі Starbucks. Бритні Спірс, Пэріс Хілтон, Дженніфер Аністон, Бен Аффлек, Джесіка Альба. У пачатку 2000-х цяжка было адкрыць таблоід і не ўбачыць чарговую зорку з вялікім белым кубкам у руках. І гэта была рэклама, за якую Starbucks амаль не плаціў. Людзі пачыналі капіраваць сваіх куміраў. Калі зорка выходзіць з кавярні са Starbucks, то і табе хочацца. Чым я горшы, думалі людзі. У пачатку 2000-х Starbucks стаў тым, чым пазней стаў iPhone. Не проста рэччу,
сігналам, маркерам. Ты нібы гаварыў свету: я заняты гарадскі чалавек, я сучасны, у мяне ўсё пад кантролем. До 2007 года сетка вырасла больш, чым да 15 000 кавярняў па ўсім свеце. І многія пачалі верыць, што рост будзе працягвацца вечна. Але, як часта бывае ў вялікіх гісторыях, менавіта на вяршыні пачынаюцца праблемы. Брэндава хата. Тут усё пра брэнды па-беларуску. Як кажуць беларусы, не кажы гоп, пакуль не пераскочыш. 2008 год. Фінансавы крызіс. Тут пачынаюцца сапраўдныя праблемы брэнду. Людзі эканомяць. Кава за некалькі долараў ужо не здаецца неабходнасцю. Але крызіс быў толькі часткай праблемы. Сапраўдная бяда была ўнутры кампаніі. Starbucks адкрываў занадта шмат кавярняў. Часам літаральна праз дарогу адна ад адной. Кавярні пачалі канкураваць паміж сабой. Брэнд губляў сваю унікальнасць. Сам Шульц пазней прызнаў, што кампанія страціла частку сваёй душы. У 2008 годзе ён вяртаецца на пасаду CEO. Пачынае закрываць сотні кавярняў і перазапускаць бізнес. І гэта спрацоўвае. Да пачатку 2010-х Starbucks зноў расце. Але новая пагроза ўжо набліжалася, і яна прыйшла не звонку, а знутры. Меню Starbucks пачынае разрастацца. Латэ, мока, фрапучына, халодныя напоі, сезонныя напоі, напоі з дзесяткамі мадыфікацый. Для кліента гэта выбар, для супрацоўніка кашмар. Замест простай кавярні Starbucks ператварыўся ў складаную фабрыку напояў. Час чакання расце, памылкі растуць, стрэс расце. І вось тут узнікае яшчэ адна бяда. У 2021 годзе пачынаецца хваля прафсаюзнага руху. Барісты па ўсёй Амерыцы пачынаюць аб'ядноўвацца. Яны скардзяцца на недахоп персаналу, высокія нагрузкі, стрэс, недастатковую колькасць супрацоўнікаў на сменах. Кампанія выступае супраць прафсаюзаў. Пачынаюцца судовыя спрэчкі і канфлікты. Да сярэдзіны дзесяцігоддзя сотні кавярняў прагаласавалі за прафсаюзнае прадстаўніцтва, а дзесяткі тысяч супрацоўнікаў апынуліся ў цэнтры аднаго з самых буйных працоўных канфліктаў сучаснай Амерыкі. І рэпутацыя Starbucks пачынае трэскацца, бо кампанія доўгі час апазіцыяніравала сябе як сацыяльна адказны брэнд. Але цяпер многія бачылі супярэчнасць паміж словамі і дзеяннямі. Ты на канале Брэндава хата. Пакуль не забыў, пастаў падабайку. Потым прыйшла пандэмія. Яна змяніла ўсё. Людзі перасталі сядзець у кавярнях. Мабільныя заказы выбухнулі. Драйв-тру стаў важнейшы за атмасферу. І тут адбываецца нешта сімвалічнае. Starbucks пачынае губляць сваю канцэпцыю трэцяга месца. Месца сустрэч ператвараецца ў пункт выдачы заказу. Зайшоў, забраў, зашоў. Ніякай магіі, ніякай супольнасці, толькі транзакцыя. Многія кліенты пачынаюць казаць: гэта ўжо не той Starbucks. Да гэтага дадаюцца высокія цэны. Кава становіцца ўсё даражэйшай. У інтэрнэце людзі ўсё часцей пішуць: я магу зрабіць гэта дома танней. І гэта небяспечны сігнал, бо калі брэнд губляе эмоцыю, застаецца толькі цана. А па цане заўсёды можна прайграць. Далей пачынаецца сапраўдная карусель кіраўнікоў. Шульц сыходзіць, прыходзяць новыя кіраўнікі, потым яшчэ новыя. У 2022 годзе Шульц нават вяртаецца зноў як часовы кіраўнік. Для вялікіх кампаній часта змена кіраўніцтва азначае адно: яны ўсё яшчэ шукаюць выхад са сваіх праблемных сітуацый. І вось яшчэ адзін скандал, які ўдарыў па іміджу брэнду. У 2018 годзе ў Філадельфіі 2 мужчын арыштавалі пасля таго, як яны чакалі сустрэчу ў Starbucks і не зрабілі заказ. Гісторыя абляцела ўвесь свет. Кампанія была вымушана закрыць тысячы кавярняў на адзін дзень для антыдыскрымінацыйнага навучання супрацоўнікаў. Гэта стала адным з самых гучных рэпутацыйных крызісаў у гісторыі брэнда. Фінансы таксама паказваюць складаную карціну. Падчас крызісу 2008 года прыбытак рэзка прасеў. Пасля кампанія аднавілася і ў наступныя гады вырасла ў шматразова большы бізнес. У 2024 годзе выручка складала каля 36 мільярдаў долараў, а ў 2025 годзе больш за 37 мільярдаў. Але рост ужо не выглядае такім лёгкім і натуральным, як раней.
Інвестары хочуць росту, кліенты хочуць лепшага досведу, супрацоўнікі хочуць лепшых умоў, і задаволіць усіх адначасова становіцца ўсё цяжэй. І тут адбываецца нешта цікавае з нашым грамадствам. У 1998 годзе чалавек думаў так: я шмат працую, я заслужыў гэта латэ. У 2005 годзе дайце мне вялікі фрапучына, жывём адзін раз. А ў 2025 годзе мысленне ўжо іншае. Людзі пачалі лічыць грошы. Не таму, што яны бедныя, а таму, што яны сталі разумнейшымі. Мільёны людзей абмяркоўваюць індэксныя фонды, фінансавую незалежнасць і раннюю пенсію. Яшчэ 20 гадоў таму было модна паказваць, колькі ты траціш. Сёння модна паказваць, колькі ты інвестуеш. І гэта вельмі небяспечная навіна для Starbucks. Бо Starbucks найлепш працаваў у эпоху дэманстратыўнага спажывання, калі людзі хацелі выглядаць паспяховымі, а цяпер усё больш людзей хочуць быць паспяховымі. І гэта не адно і тое ж. Возьмем просты прыклад. У Нью-Йорку альбо Лос-Анджелесе некаторыя складаныя напоі Starbucks лёгка каштуюць $8-10. $10 гучыць не так страшна, пакуль не пачнеш параўноўваць. За гэты грошы ў звычайным супермаркеце можна купіць прыкладна 12 круасанаў, цэлы пакет, на некалькі сняданкаў, або проста ўкласці гэтыя долары ў індэксны фонд. Starbucks будавалі імперыю на маленькіх штодзённых роскашах, на думцы, да што там гэтыя $5-6. Але калі чалавек пачынае лічыць кожны такі напой за год, атрымліваецца ўжо не $5, а 1000, а часам і 2, і 3. І раптам аказваецца, што за гэтыя грошы можна купіць білет у Італію. Тую самую Італію, якая калісьці натхніла Говарда Шульца на стварэнне Starbucks. І тут я ўспомніла свой год у ЗША па абмену. У мяне была прыёмная сям'я, і амаль кожную раніцу перад школай мы заязджалі ў супермаркет і куплялі 2 кавы, мне і маме. Я да гэтага часу памятаю гэты смак, салодкая карамель, гарачае малако, лёгкая горыч эспрэса і пах, які адразу казаў мозгу: дзень пачаўся. У той момант гэта здавалася звычайнай дробяззю. Але давайце палічым. Калі б гэта быў напой $8 ад Starbucks, і калі б мы пілі яго кожны рабочы дзень, гэта ўжо $352 у месяц, а за год больш за $4000. І вось тут становіцца цікава, бо $4000 гэта ўжо не проста кава, гэта адпачынак, гэта інвестыцыі, гэта некалькі месяцаў арэнды ў некаторых гарадах. Як кажуць беларусы, грошы любяць лік. І праблема для Starbucks у тым, што сучасныя людзі пачалі лічыць. Раней яны бачылі смачную каву. Сёння яны бачаць $4000, якія паляцелі на вецер. Цікава іронія. Starbucks навучыў амерыканцаў марнаваць грошы на дарагую каву, а інтэрнэт навучыў іх лічыць гэтыя грошы. І цяпер кампаніі даводзіцца змагацца не толькі з канкурэнтамі. Яна змагаецца з калькулятарам у галаве кожнага кліента. А гэта, магчыма, самы моцны праціўнік за ўсю гісторыю Starbucks. Дык што ж будзе далей? Вось мой прагноз. Калі Starbucks хоча вярнуць сваю магію, яму трэба зрабіць 3 рэчы. Першае. Зноў зрабіць каву галоўным героем. Не сотні складаных напояў, а выдатную каву. Другое – вярнуць канцэпцыю 3-го месца. Больш утульнасці, больш часу для людзей, менш адчування канвеера. І трэцяе – палепшыць жыццё супрацоўнікаў, бо усмешку немагчыма загадаць загадам зверху. Усмешка з'яўляецца толькі там, дзе людзей паважаюць. Starbucks пабудаваў імперыю на пачуцці прыналежнасці, на адчуванні, што ў вялікім горадзе ў цябе ёсць сваё месца. Галоўнае пытанне сёння не ў тым, ці зможа Starbucks прадаць яшчэ адзін лата. Галоўнае пытанне, ці зможа ён вярнуць душу, якая калісьці зрабіла яго легендай. І вось гэта ўжо гісторыя, за якой варта сачыць.